Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олександр Книрович і «Атмосфера». Я вас зараз здивлю. Лукашенко не контролює Беларусь. Ну, больш дакладна, не так. Лукашенко контролює, але ўсяго толькі палову краіны. Без жартаў. Я сур'ёзна. І я магу вам гэта даказаць. Шчыра кажучы, я не ведаю, ці ён здагадваецца сам пра гэта. Як думаеце, якую палову я маю на ўвазе? Может быть, ён не кантралюе берасцейскую, гарадзенскую частку Менскай вобласці, далучанай да Беларусі ў выніку акупацыі. Вядома, тое было зусім не вызваленне, а вынік угоды паміж Гітлерам і Сталінам. А можа, падзел адбываецца неяк інакш, па лясах, палях і рэках, ці паводле полу, мужчыны і жанчыны, паводле ўзросту да 40 гадоў і старэйшых, ці паводле адукацыі, месца пражывання або колеру валасоў. І як думаеце, хто ж кантралюе другую палову? Запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як мага ямчэй. Я вам цяпер усё раскажу. Паверце, будзе вельмі цікава, вам спадабаецца. Абяцаю. Гэта «Атмасфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехаць! Такім чынам, дзе ж праходзіць гэтая мяжа, да якой усё быццам народнае, але на самой справе ягонае? Ну, а далей ужо чыё? Дзе гэтая мяжа? Як вы мяркуеце? Я вам падкажу. Наше папярэдняе выданне было прысвечанае адкрытай істэрыцы Лукашэнкі на нарадзе з урадам. Ну, не падабаецца яму, што ўсё ў яго падае, лямантуе ён, псіхуе. Памятаеце, як тое было? Ежегодно треть поручений президента с отметкой не выполнена. С огнем шутите. Ну, это я с администрацией разберусь, и с комитетом госконтроля. И мы же туда направили целого генерала. Срочно нужно остановить спад промышленности, разгрузить склады. Все ключевые предприятия, что вчера должны бы взять буквально на ручной контроль. Вы на фронте, штурмовики в первых рядах, директора. Так чего дохнет скот? Все, мы погибли. Ребята, вы чего? А ці памятаеце, якія назвы прадпрыемстваў там гучалі? Ну, вядома, наш гонар і боль. МАЗ, Атлант, металургічны завод, Камволь і Калгас. Стандартны, звыклы набор. Нічога дзіўнага. А падкажыце, ці гучалі там такія назвы, як Марк Фармель? Не? А можа, Лютэх? Таксама не? Ну, а Савушкін прадукт? Санта? Ці, можа, Еўраопту якаясь задача стаіць? Ці, можа, А100, можа, забудоўнік ці ўласнік сеткі заправак не выканаў якога-небудзь урадавага даручэння? Вы ўжо здагадаліся? Не? Магчыма, вы чулі, як на сустрэчы з якім-небудзь расійскім губернатарам Лукашенко спрабаваў яму уцюхаць не толькі мазы або тралейбусы, але і гаражныя вароты таго ж Алюцеху, ці трохі зубной пасты ад модуму, ці навязаць ЭПАМ у якасці падрадчыка. Не прыгадвайце такога. А дзіўна, я таксама не памятаю. А чаму? Хіба гэта не беларускія прадпрыемствы? Ну, у гэтым месцы, паважаныя гледачы, я думаю, што вы ўсё ўжо зразумелі. Разабраліся, якую палову краіны не кантралюе Лукашенко. Так, гэта беларускі прыватны бізнес. Парадокс. Нібыта прадпрыемствы ў нас паводле закону роўныя паміж сабой. Але ў краіне ёсць ягоныя прадпрыемства і не ягоныя. Ёсць такія, пра якіх ён клапоціцца, як бацька родны. Сам прызначае дырэктараў, няспынна дае ім грошы, абавязвае міністраў то ехаць прадаваць прадукцыю куды-небудзь у Афрыку, то пракантраляваць маркетолагаў і інжынераў. Я думаю, что нам надо прикомандировать на места специалистов министерств, концернов, и пусть прямо на местах ревизуют работу маркетологов, служб быта, систем закупок. Ежедневный контроль. Задача одна – срочно найти новые контракты. Ну а тое, што ён туды штогод, выключна сваім, выкідае пару мільярдаў, пра гэта я і не згадваў. Памятаеце, каб ён прызначаў дырэктара ЭПАМу?
ну або модуль. Ці, каб ён вылучаў мільярдныя крэдыты ім на мадэрнізацыю і льготны. Думаю, яны б з задавальненнем узялі, асабліва калі іх потым не давялося б вяртаць. Дастаткова было проста пачырванець хвіліну 15 на нарадзе і ўсё. Пара соцень мільёнаў долараў твае. І калі вам здасца, што ну што там, прыватны бізнес, гэта ж маленькія прадпрыемствы. Давайте я вам нагадаю. Еўраопт – другі ў краіне працадаўца. Там працуе каля 30 тысячаў чалавек. Гэта як МАЗ і МТЗ. Разам взятыя. А ЭПАМ да таго, як пачаліся рэпрэсіі супраць беларусаў, і мы ўлезлі ў вайну, ён быў большы за Атлант. Там працаваў амаль кожны 10-ы беларускі праграміст. Агульная колькасць была 9400. Яны дакладна давалі і выручку, і экспарт, і падаткі для краіны большы, чым любое з прамысловых прадпрыемстваў. Ну, можа, хіба нафтаперапрацоўка і белкалій былі большы, але гэта толькі з-за іх унікальнага манапольнага становішча. Бізнесы, якія я называю, з'явіліся і выраслі не ў выніку прыватызацыі дзяржаўнай уласнасці, якой так баіцца Лукашенко. У нас такіх практычна няма, проста таму, што не было ніякай прыватызацыі. Дзяржава сама забівае свае прадпрыемствы. Не, беларускі прыватны бізнес найчасцей вырас з нуля. Пра ўсе кампаніі сектару IT казаць не трэба. Яны з'явіліся на нашых вачах, без урадавых пастановаў, і ніхто ім не камандаў. Каму? Гульні распрацоўваць, а каму жаночыя праграмы на смартфоны ствараць. І неяк яны самі так давалі рады, што ў лепшыя часы да рэпрэсіяў у сектары працавала больш за 100 тысяч чалавек. І ён даваў 7,3% ВУП у 21 годзе. Ён быў большы і важнейшы за сельскую гаспадарку або будаўніцтва. І ўсе IT-кампаніі Беларусі – кампаніі прыватнага бізнесу, якія не ўзялі ні капейкі з бюджэту, яны толькі прынеслі. А потым пачаліся рэпрэсіі. Мы сталі саўдзельнікам вайне, і сектар страціў каля траціны. І выручкі, і працаўнікоў, і стаў меншым за будаўніцтва і сельскую гаспадарку. Вельмі шкада. Было перспектыўна. Але, можа быць, так толькі з нейкімі лёгкімі сектарамі, з паслугамі, а ў вытворчасці інакш. Вось, напрыклад, той самы Алютэх, невядомы шырокай публіцы. Кампанія пачынала ў сярэдзіне 90-х з мантажу. Гэта была невялікая фірма. Сёння ж выручка, калі верыць расследавальнікам, бо наўпроставых звестак няма, 676 мільёнаў еўра у 22 годзе. Гэта ж як МАЗ у яго найлепшыя моманты. Вось толькі колькасць працаўнікоў утрая менш. Чаму? Таму што завод працуе зусім не паводле савецкіх лекалаў. По производительности труда мы в 2-3 раза отстаем от развитых стран. Так, может, надо увеличивать отдачу? Вось, гэта ён не пра розніцу паміж Беларусі і Еўропай, а пра розніцу паміж дзяржаўнымі і прыватнымі прадпрыемствамі. А Марк Фармель. Кампанія таксама паўстала ў сярэдзіне 90-х і таксама была зусім невялікім прадпрыемствам. Праўда, яны працавалі на вядомую марку «Трыумф». Брэнд Марк Фармель з'явіўся ў 2009 годзе. І сёння 18 фабрык, колькасць працаўнікоў да 4000 чалавек, 300 фірмовых крамаў, 1 мільён пакупнікоў на месяц і 26 мільёнаў вырабаў на год, а выручка 120 мільёнаў долараў. Шматкроць больш, чым у Камволю, які з'еў больш за 200 мільёнаў вашых грошай. Марк Фармель у вас не ўзяў ні капейкі, толькі аддаў. А параўнайце кварталы, якія будуюць Менску, дзяржаўныя забудоўнікі, або горш за тое браты Карычы, і новую баравую ці дэпо. Дзе б вы хацелі жыць? Згледзячы саміх тэхналогіяў, канструкцыю, ўсё тое самае. Бо справа ў архітэктуры, у планіроўках, у дызайне. Справа ў любові да ўласнага занятку і да кліента, спажыўца, да вас. Вось так выглядае звярыны выскал капіталізму, рынкавай эканомікі. А вось так дзяржаўны клопат.
Ну і яшчэ крыху карупцыі. Амаль на $1 мільярд. Прыблізна на такую суму была аддадзена зямлі ў Менску кампаніям братоў Карыча. Магчыма, вы ўсё яшчэ думаеце, што я перабольшваю ўплыў прыватнага бізнесу на жыццё ў Беларусі і на беларускую эканоміку. Вядома, у нас няма прамых паказнікаў, проста таму, што цяжка ўсё ж вызначыць мяжу паміж прыватным і дзяржаўным. Але што нам кажа Белстат? 57% работнікаў у 2024 годзе былі заняты на прыватных прадпрыемствах. Гэта Белстат, не я. Доля ВУП фактычна 50%. Я вельмі хацеў бы, каб вы асэнсавалі гэтыя лічбы. Дзяржаўныя прадпрыемствы ў Беларусі паміраюць. Там нейкая зараза шыруе. Вірус. Старыя дзяржаўныя прадпрыемствы сціскаюцца, змяншаюць выраб прадукцыі. Мы абмяркоўвалі гэта падрабязна ў адным з мінулых выданняў, абапіраючыся на пастанову Мінпрама. Новыя ж адразу нараджаюцца неэфектыўнымі, непатрэбнымі. Светлагорскі цэлюлозна-кардонны камбінат ці біятэхналагічная карпорацыя. Укладанне ў больш за $1,5 мільярда вашых долараў і невыкананне планаў. Суцэльная страта. Дзяржаўны сектар памірае, не гледзячы на такую пільную увагу. З прамымі камандамі, каму што вырабляць, каму шайбы, а каму сякер. Прыватны ж 32 гады пад ціскам. Яму пастаянна павышаюць падаткі, не даюць льготных крэдытаў, катуюць праверкамі, штрафамі і крымінальнымі справамі. Канфісковваюць уласнасць, а ён не проста расце, але і развязвае ўсе тыя праблемы, якіх не можа вырашыць дзяржава. Калі вам, паважаныя мае гледачы, раптам здаецца, што загада Лукашенка, як толькі даходзяць да прыватных прадпрыемстваў, то яны імгненна глядзяць і казыраюць, маўляў, ёсць, будзе зроблена. Вы памыляецеся. У маім асабістым жыцці прадпрымальніка было так. Выклікаюць мяне ў 2015 годзе ў мясцовы выканаўчы камітэт і пачынаюць дапытваць. Чаму у вас вытворчасць упала? А мы ў найлепшыя часы давалі больш за 1/4 частку прамысловай прадукцыі раёна. Так чаму? І паглядаюць так грозна. Но я адказваю, бо ў бюджэце не знайшлося грошай, і праграму рамонту цеплатрасаў вырашылі скараціць. А яны далей. А затрымак заробку у вас не будзе? Будуць. А чаму? Ну, таму, што і вы, і іншыя раёны Менскай вобласці з намі не разлічваюцца ўжо амаль год. І ўсё. На гэтым сувязь паміж прыватным бізнесам і дзяржавай заканчивалась. Так было 10 гадоў таму. Думаеце, цяпер нешта змянілася? А што ўжо казаць пра прадпрыемствы, якія працуюць на спажывецкім рынку? Чым дзяржава можа дапамагчы Марк Фармель, калі яна мае лёгкую прамысловасць і яна успрымае поспехі прыватнай кампаніі выключна як паразу дзяржаўнага канцэрну, а значыць, паразу сваіх. Гэты Марк Фармель для дзяржавы вораг, а не сябр. Хоць і беларускае ж прадпрыемства. Не, Лукашенко сапраўды не кантралюе палову краіны, не ўплывае на жыццё гэтых кампаній. Толькі мо дакранаецца кропкава, загадваючы, каго чарговы раз раскулачыць, пасадзіць. І нейкая выключная мадэль беларускай эканомікі – гэта ілюзія. Яна была б нармальная, рынкавая і значна больш эфектыўная за сённяшнюю, калі б мы здолелі нешта зрабіць з гэтай нездаровай дзяржаўнай часткай, дзе працуе ўжо меншасць, ну, калі верыць Белстату. А пакуль яна, гэтая палова, зжырае рэсурсы, якія стварае прыватная эканоміка. Парадокс. 30 гадоў таму ён шчыра абяцаў паціснуць руку апошняму прадпрымальніку, а ў выніку яны ж, як бачыце, ратуюць яго ад краху і ад банкрутства дзяржаўную эканоміку. І не, ён прадпрымальнікаў не кантралюе. Яны выжываюць самі, як выжывалі заўсёды, сваім розумам. І, вядома, не глядзяць яны ягоных партыйных сходаў і не чытаюць за абедам савецкіх газетаў. Не трэба ім тое. Прадпрымальнікі рухаюць краіну наперад.
Так адбываецца заўсёды. Не міністэрства. У гэтак любімым Лукашэнкам Кітая доля прыватных прадпрыемстваў 92%. Там працуе 80%. Яны ажыццяўляюць больш за 70% інавацый. Іх уклад у ВУБ больш за тыя самыя 60%. І гэта ў камуністычным, быццам бы, Кітае. Можа, варта павучыцца? Як думаеце? Паслухайце, дарагія мои гледачы, а мо лепей не нагадваць, не звяртаць ягонай увагі на суадносіны прыватнага і дзяржаўнага у эканоміцы. А то ж ён яшчэ і туды ўлезе, святло выключаць ці камандаваць, што ім трэба рабіць, якія праграмы распрацоўваць, мадэлі майткоў. Як думаеце? Напішыце пра гэта ў каментарах і пастаўце лайк нашай праграме, калі вам вядома, падабаецца тое, што мы робім. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень.